Вітанне, сябры. Салют усім. Я Топа. А мне прадстаўляцца не трэба. Усе і так мяне ведаюць. Што? Гэта мяне ўсе ведаюць. Я нават аўтографы раздаваў. Ой, пахваліўся, аўтографы ён раздаваў. Так? А ты чым можаш пахваліцца? Я? Чым заўгодна. Ну чым? Не ведаеш, што прыдумаць? Я магу пахваліцца памяццю. Ой! Насмяшыў! Памяццю ён можа пахваліцца! Смейся, памяць у мяне сапраўды унікальная. Тёма, давай лепей пагуляем у што-небудзь. Ой, давай. О, я забыўся табе сказаць, у мяне новая настольная гульня. Як забыўся сказаць? У цябе ж памяць унікальная. Ой, а ды гэта я проста табе сказаць забыўся. А пра новую гульню я памятаю. Вось яна. Класна. А можна зараз жа ў яе пагуляць? Можна. Выбірай сабе фішку. Моя зялёная. Ну, а моя чырвоная. Ну, а дзе кубік? Тут быў. Ну што? О, дзіўная рэч. Нешта не магу адшукаць. Дапамагчы? Здаецца, яго тут няма. Тёма, а можа ты яго згубіў? Да не мог ён згубіцца. Я ж у яго сёння гуляў, і кубік быў. Топа, я ведаю, яго нехта узяў. Хто? Тут жа нікога няма. Тёма, можа ты думаеш, што гэта я? Не, што ты? Я так не думаю. Кубік узяў нехта чужы. Ой-ой-ой-ой-ой, у нашым пакойчыку ёсць нехта чужы? Ага. Ой, напэўна. Тёма, а што будзем рабіць? Ой, не ведаю. Топа! Я пайду у свой пакойчык, пагляджу, можа, кубік там. Пачакай, а ты чужога не баішся? Баюся, але схаджу. А я тут усе куткі праверу. Добра, толькі асцярожна. І ты асцярожна. Эй, тут ёсць хто-небудзь? Ух ты, кубік. Кубік, ніхто яго не браў, дарэмна баяліся. Значыць, чужога тут няма. А дзе ты яго знайшоў? Да я сам яго на палічку паклаў і забыўся. Ой. Што? Забыўся, кажу. Забыўся? А як жа твоя памяць унікальная? Ну, Топа, бывае. Ну, добра, давай ужо гуляць. О, я кідаю кубік. О, у мяне 4 хады. 1, 2, 3, 4. О, цяпер твоя чарга. І зараз. Оп. О, а у мяне 5, у мяне болей. Ну і што? Хадзі. Ой, а дзе моя фішка? Адкуль я ведаю? А яна ж тут ляжала. Можа, ты ўзяў? Не браў я твою фішку. У мяне свая, вось зялёная, вось яна. Топа, а можа, ўсё ж нехта чужы тут ёсць? Той, хто кубік узяў. Ой, не выдумляй зноў. Няма тут нікога. Ну, Тёма, ну як з табой можна гуляць? А што я не вінаваты. Памяць твоя вінаватая. О, успомнил. Привітання. Тут Тёмочка, ти куди так ляціш? Ой, я зараз вернуся. Ой. Привітання, не Привітання, Топа. Куди наш Тёма так поляцеў? Ты за фішкай. Ён памяццю сваёй хваліўся. Казаў, яна ў мяне унікальная. А сам не памятае, куды што кладзе. Пагулялі, называецца. Знайшоў.
давай гулять. А я уже не хочу. Як не хочеш? Ну, просто не хочу. За твоей цудовной памяти. Ну, забывался я, а с кем не бывает. А лишь не 100 разов на день. Ну, вось. А что мне робить, коли моя уникальная память раз-пораз сбои дае? Ну, Тёмочка, не переживай так. Память можна і треба розвивати. Вось, а не хвалиться и не выдумлять розные глупства. Так, Топа, цябе гэта таксама, дарэчы, датычыцца. А як развивать память? Старацца завучваць на памяць, напрыклад, вершыкі, вельмі карысны занятак. А яшчэ пастаўце перад сабой мэту на працягу месяца кожны дзень вучыць 4-радкоўе. И что? Здарыцца цуд. Цуд, які? Не скажу. Выканайце маё заданне, тады скажу, а зараз не. Тады я зараз же пачынаю. О, не спяшайся, Тёмачка. Пачнем з заўтрашняга дня. А зараз трэба глядзець мульцік. Мультфильм. Глядзім, сябры. Эх, ну што, сябры, надышоў час развітвацца. Мы жадаем усім добрай ночы. И солодких, як мед, снов. Добранач, маленькія. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий, сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама, каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.